Доброго дня, сябры! Сегодня мы продолжаем знакомство с сказками цудоўнага сборника «12 месяцев». Я взяла специально, зараз у нас червень, и я взяла книжку с сказками червенскими. А наша сказка будет называться «Пухнатик». И написал ее белорусский письменник Алексей Дударов. Яна про дабрыню. Ён нарадзіўся свежым ранкам у глыбокай горнай цясніне. Там, сярод чужых цяжкіх валуноў, бруілася імклівая і неспакойная рачулка. Яе халодная вада так білася аб каменне, што драбнюткія пырскі высока ляцелі ўгору, кружыліся ў паветры і павольна асядалі. З гэтых пырскаў ён і нарадзіўся. Бялюткі, кучаравы, з тоўстымі шчочкамі. Толькі з'явіўся на свет і адразу ж адчуў, што ён умее лятаць. І ён паляцеў хутчэй прэч са змрочнай цясніны ўгору, да блакітнага неба і яснага сонца. Ляцеў, аж раптам бачыць, што над цяснінай вісіць нехта вялізны і сівы. Вісіць нерухома, быццам дрэмле. Падплыў, прывітаўся. «Добрай раніцы, дзядзечка Волат!» Той расплюшчыў старэчыя вочы і адказвае: «Добрай раніцы, толькі я не Волат. Я стары дзед Туман. А я яшчэ не ведаю, хто я і як мяне завуць. Толькі нарадзіўся ля рэчкі». «Ты маленькае воблачка», — сказаў дзядуля Туман, «а завуць цябе Пухнатик». «Я летаць ужо умею», — пахваліўся Пухнатик. «Як нарадзіўся, так і паляцеў сразу. Вось так». «Усе воблачкі лятаюць», — паблажліва усміхнуўся дзядуля Туман. «Яны ўвесь час падарожнічаюць па небе». «Па небе?» — усклікнуў Пухнатик. «Я таксама буду па небе лятаць. І ты пабываеш у розных мясцінах, шмат чаго ўбачыш. Толькі памятай, — з перасцярогай загаварыў дзядуля Туман, — ты ніколі не павінен плакаць. Ніколі, ні ад крыўды, ні ад жалю. Як толькі ты заплачаш, усё». «Што, памру?» — напужаўся Пухнатик. Не памрэш, проста знікнеш. І цябе больш не будзе, расстанеш у небе. Зразумеў? Ага, ніколі ні адной слязінкі мяне не капне з мяне». «Ну, бывай, Пухнатик, шчаслівай табе дарогі». Падзякаваў Пухнатик дзядулю Туману за добрую параду і паляцеў далей. Гарэза ветрык адразу ж падхапіў яго і панёс высока над зямлёй да засмужанага далягляду. Унізе былі горы, стэпы паплывалі, зверху сонейка яркае свеціць, а навокал блакіт неабсяжны, хораша Пухнатику і весела. Ляцеў ён, ды раптам пытаецца ў ветрыка: «Слухай, ветрык, а што гэта за цёмная такая пляміна па зямлі бяжыць за намі? Куды мы, туды яна». «А гэта ты», — падказвае ветрык. «Ну, — засмяяўся Пухнатик, — я і тут, я і там. Нават смешна, як такое можа быць?» А ветрык растлумачвае: «Тут гэта ты, а там твой цень. Зразумеў?» Зірні, ветрык!» — раптам закрычаў Пухнатик. «Там на мяне нехто ўзлез». «Гэта чалавек у твой цень схаваўся. Сонейка апоўдні гарачая і сярдзітая, ад яго ўсе хаваюцца. Вось і чалавек, бачыш, замарыўся, прылёг адпачыць, а ў цяні прахалода. Ну, хопіць размаўляць, паляцелі далей». Але толькі яны адляцелі, як чалавек падняўся і пайшоў даганяць цень. Дагнаў, зноў прылёг. Пухнатик спыніўся і кажа: «Слухай, ветрык, а давай мы цень мой пакінем тут, а самі далей паляцім. Хай чалавек адпачывае ў цяньку».
Нічога не трымаецца, адказаў ветрык. Калі ты хочаш, каб цень быў твой тут, павінен ты і сам тут застацца. Ну, добра, уздыхнуў пухнацік, ты ляці без мяне, а я пачакаю, пакуль чалавек адпачне. Шкада ж яго. Я цябе потым даганю, калі сонейка будзе не такое сярдзітае. Бывай, пухнацік, развітаўся ветрык і паляцеў далей. Да самага вечара вісеў нерухома пухнацік, а ўнізе на зямлі у яго цяні спаў чалавек. Калі сонейка схілілася на захад, пачырванела і зноў стала спакойным і ласкавым, чалавек падняўся, зірнуў у неба і гукнуў: «Дзякуй табе, воблачка!» і пайшоў сваёй дарогай. А пухнацік паплыў далей. Схавалася сонейка, рассыпаліся па небе зорачкі, выглянуў рагаты месяц. Пухнаціку захацелася спаць. Ён прымасціруўся на схіле гары і задрамаў. Раніцай зноў рушыў у дарогу. Доўга-доўга плаваў над гарамі, над стэпамі, над пустынямі, шмат чаго пабачыў, шмат пра што даведаўся, а потым сам не заўважыў, як зажурыўся. Сумна аднаму падарожжы. Азірнуўся пухнацік па баках. Неба чыстае, ані воблачка. «А дзе ж мае брацікі?» – уздыхнуў ён. Раптам пухнацік угледзеў далёка белую кропку. Паплыў пухнацік туды. Думаў, што гэта таксама воблачка. Падплывае бліжэй, бачыць, гойдаецца ў паветры нехта белы з намаляваным ротам і з хвастом. «Добры дзень!» – прывітаўся пухнацік. «Х-х-х!» – адказаў хвастаты. «А ці не мой ты брацік?» «Ну, абурана закрычаў той, што з хвастом. Я змей!» «Змеі не летаюць, яны поўзаюць. А я змей паветраны, папяровы, я ад сваіх гаспадароў уцёк». «А хочаш быць маім брацікам?» – прапанаваў пухнацік. «Будзем разам лётаць. І табе і мне весялей будзе». «Яшчэ што!» – адказаў папяровы змей. «Ты ж толькі воблачка, а я змей. Не трэба мне ніякіх брацікаў». «Дрэнны ты змей!» – сумна адказаў пухнацік і падаўся прэч. Паплыў ён, паплыў і бачыць, ляціць нехта ўверсе. Таксама белы, таксама з хвастом, а на галаве нібы піка чырвоная. Пухнацік за ім. «Ты змей?» – пытаецца. Не змей», – адказаў той, што ляцеў. «Ты воблачка?» Не воблачка». «Дык хто ж ты?» «Проста бусел». «Дык, можа, ты мой брацік?» «Я ж сказаў, што я бусел, а ты воблачка». «І ты не хочаш быць маім брацікам?» – зарумзаў пухнацік, але раптам успомніў, што яму плакаць не можна. «Чаму не хачу? Давай будзем братамі», – сказаў добры бусел. «Паляціш да мяне на радзіму?» «Далёка?» – зацікавіўся пухнацік. «Ой, вельмі далёка. Там цяпер весна, цёплы дожджык зямлю палівае». «А што такое дожджык?» – спытаўся пухнацік. «Дожджык гэта калі воблачкі плачуць», – адказаў бусел. «Тады бывай», – сумна ўздыхнуў пухнацік. «Плакаць я баюся». «Бывай», – памахаў на развітанне крыламі бусел. «І не сумуй. Знойдзеш ты сабе браціка». Бусел паляцеў, а пухнацік зноў застаўся адзін і пачаў шукаць сваіх брацікаў. Аж раптам убачыў скала ўнізе, а на схіле той скалы ляжыць маленькае белае воблачка. «О, дык гэта ёсць мой брацік!» – узрадаваўся пухнацік, хуценька апусціўся, падплыў бліжэй і бачыць, што брацікаў тут вельмі многа. Усе малюсенькія, з жоўтымі тварыкамі, з белымі пялёсткамі. У кожнага зялёненькая тонкая ножка. Стаяць яны адзін ля аднаго, галоўкі журботна апусцілі. «Добры дзень, брацікі!»
прывітаўся пухнацік. Хто ж вас пакрыўдзіў? Чаго вы такія сумныя? Мы рамонкі, адказала адна кветка. Ветрык нас прынёс сюды, у гэтую пустыню, калі мы яшчэ насеннем былі. Мы прараслі, а цяпер даводзіцца паміраць. А чаму? Дожджыку няма, зямля сухая, а мы піць хочам. Піць, піць, танюсенькімі галасочкамі падхапілі астатнія рамонкі. Не трэба плакаць, вы растаяць можаце. Піць, піць. Ну, брацікі мае, ну не плачце, калі ласка, бо я заплачу, а мне нельга. Пачаў суцішаць пухнацік. Скажыце, дзе той дожджык? Я яго хутченька знайду для вас. Дожджык бывае, калі воблачкі плачуць, адказалі рамонкі і зноў журботна і жаласліва схіліліся над парэпанай ад спякоты зямлёй сваімі белымі пялёсткамі. І пухнацік заплакаў. Так шкада яму стала белых рамонкаў, што ён забыўся пра папярэджанне дзядулі Тумана. Паліліся з яго кропелькі чыстай вадзіцы, кропелькі дажджу. Напіліся рамонкі ўдосталь, павесялелі, расправілі свае белыя пялёсткі. А пухнацік? Не, ён не знік. Ён ператварыўся ў лёгкую белую смугу над рамонкамі і ў кропелькі празрыстай расы, што нават у самую спёку блішчаць на пялёстках кветак. Той, хто робіць добрае, ніколі не знікае. Дзякую вам. Вось такая цудоўная казачка пра дабрыню. Калі ласка, звяртайцеся за гэтымі кнігамі ў бібліятэкі, у кнігарні, і няхай ваша лета, ваш першы месяц чэрвень будзе добрым, спагадлівым да вас і сонечным. Але няхай у ім будзе і дожджык. Да пабачэння, да новых сустрэч на маім канале «Казкі на канапе». А зараз пачынаецца дожджык і грыміць гром. Да ўсяго найлепшага вам!